Всем прывітанне. Гэта чарговы выпуск падкасту «Працавацца» і яго такога раздзелу «Праца роздумы», дзе я дзелюся сваімі роздумамі, якія датычацца пэўных адносін з працай і працоўных адносін. І сёння мне захацелася паразважаць над адной такой гісторыяй пра тое, што дамаўляцца трэба на беразе. Гэту гісторыю я чула часта ў бізнес-асяроддзі, мне гэта рэкамендавалі ў кніжках, на трэнінгах. Гэта тое, што пачынаюць, это тая парада, з якой пачынаюць пэўныя выступы там для прадпрымальнікаў, для не толькі мы кажам зараз пра галіну рэальнага сектару, напрыклад там для НДА, калі вы робіце нейкія праекты, пра тое, што дамаўляцца трэба на беразе. І разам з тым кожны раз, калі чуеш нейкія рэальныя гісторыі бізнесоўцаў, людзей, якія ладзілі праекты, нейкія факапы пра тое, як бізнес гэты не атрымліваўся, пра тое, што яны не дамовіліся на беразе і наказалі, калі б мы дамовіліся на беразе, все было б нармальна, прапісалі бы наши там абавязкі, адолі, не ведаю, дамовіліся пра грошы, гэтак далей. І я просто так сама сабе подумала, а што ж такое адбываецца? Вот все вакол кажуць пра гэта, дамаўляцца трэба на беразе, потым усе ж робяць адну і тую ж памылку. І я подумала, а не хреновая ли гэта парада? Таму што не трэба дамаўляцца на беразе, а можа гэта не заўсёды, нават немагчыма, хацела сказаць магчыма, а не заўсёды эфектыўна. І чаму я так подумала? Вот подумала я пра такую тэорыю развіцця сістэм, якая мне вельмі імпануе і адгукаецца, якую распрацавалі даследчыкі ў галіне псіхалогіі Джаней Бэрі Вайнхолд. Гэта муж і жонка, якія даследавалі тэорыі прывязанасці, тэорыі развіцця. Муж і жонка яны былі, ёсць такія сплёткі, што яны ўжо разлучыліся і разам з тым. І так вот яны вылучылі такую гісторыю, такую тэорыю пра тое, што любая сістэма, пачынаючы ад мамы і дзіцёнка, то бок сістэма вот этой пары, сістэма сям'і і заканчваючы нават цэлымі дзяржавамі і цывілізацыямі, яны праходзяць 4 этапы развіцця. Гэта этап сузалежнасці, контрзалежнасці, незалежнасці і ўзаемазалежнасці. Калі казаць на прыкладзе мамы і дзіцёнка, і гэта, дарэчы, гэтая тэорыя вельмі павязаная з тэорыяй прывязанасці, напрыклад, тое, што ёсць тыпы розныя прывязанасці, там пазбягаючы, вот эта вся гісторыя. Але сёння не пра гэта. Так вот, это не нейкія тэорыі, якія супярэчаць адна адной, а хутчэй так дапаўняюць адна адну. 4 этапы развіцця сістэм. І спачатку абавязкова для выжывання трэба прайсці этап сузалежнасці. Сузалежнасць — это калі я и мама, мы одно целое. И мы то же самое назираем в парах. Спочатку это влюбленность. Я — это ты это я, и никого не надо нам. То бок это абсолютно нормальная история, калі люди праходзяць такую вот эту вот сузалежную гісторыю, тому что, как я уже сказала, гэта такая база выжывання, патрэбы адзін аднаго так задавальняем, у нас адсутнічаюць межы, і гэта важна, каб пайсці далей, каб на прыкладзе мамы і дзіцёнка потым наступае, там, не буду зараз пра гады, там пасля годзіка у дзіцёнка наступае этап ужо контрзалежнасці, пачынаецца такі этап, калі дзеткі ўжо пачынаюць адчуваць трошкі сваю аддзельнасць ад мамы, яны пачынаюць как-то так грэбаваць мамінымі перыядычна рукамі, потым, калі мама сыходзіць, яны пачынаюць плакаць, а мама ідзі сюды, яны пачынаюць кідаць свае ігрушкі, глядзець, і то бок такім чынам яны трошкі так намацоўваюць свае межы, дзе заканчваецца іх цела і пачынаецца, напрыклад, нейкае асяроддзе іншае. І в парах это этап контрзалежнасці, гэта этап, на якім звычайна пары разлучаюцца, в плане, разыходзяцца, тому что этап вот этой влюбленности, вот этого зліцця праходзіць, і тут мы пачынаем бачыць, оказывается, мы з вами нейкія адрозныя. У нас ёсць адрозненні. Мы нейкім чынам пачынаем глядзець, а што з нашымі межамі, а вот это мне падабаецца, а табе гэта не падабаецца. І вот тут пачынаюцца першыя такія канфлікты. І потым, калі гэты этап пройдзены, калі мы гэтыя канфлікты неяк, хацела сказаць, улагодзілі, але мы справіліся з гэтым этапам, наступае этап незалежнасці, калі ёсць я і я I'm okay, you are okay, і разам нам з табой добра. І гэта этап, які таксама важны, і звычайна з гэтага этапа вельмі плаўна можна перайсці в этап узаемазалежнасці, пра тое, што мы незалежныя, але ў чымсьці мы залежны адзін ад аднаго. І як кажуць даследчыкі, што рэдка людзі ўвогуле праходзяць і в парах, і з мамай, напрыклад, праходзяць этап контрзалежнасці, то бок сузалежнасць, контрзалежнасць, і вось там дзесьці ўжо мы ламаемся. Напрыклад, калі мы кажам пра гісторыю дзіцёнка і мамы, то, напрыклад, не заўсёды атрымліваецца вот это здаровае прахаджэнне этапа сузалежнасці, таму што там маме трэба адлучацца, ці мама хварэе, і ў дзіцёнка пачынае фармавацца вот это
такая нездаровасць у гэтым моманце, ці напрыклад в контрзалежнасці, калі мама з-за трывогі пачынае, напрыклад, дзіцёнак кажа я сам, і ці не кажа, паказвае, мама пачынае адразу браць на ручкі і рабіць штосьці замест дзіцёнка, і тут вот пачынаецца ўжо, ну што вот этап этой контрзалежнасці фармуецца там, да, некім не такім чынам. І собственно з дзяржавамі, як я ўжо сказала, гэта 4 этапы, которые праходзяць і цывілізацыі, і дзяржавы. Напрыклад, вот гэтыя даследчыкі, яны прыязджалі і в Европу, і в Савецкі Саюз, наколькі я помню, Дженей Берри Вайнхолд, і казалі про тое, што нават дзяржавы, калі мы кажам про Еўрапейскі Саюз, это вот эта гісторыя про узаемазалежнасць, тому што дзяржавы, праходзячы этапы сузалежнасці адна з адной, потым контрзалежнасці, то бок мы з вами ніяк не партнёрымся, потым незалежнасці, яны ўжо прыйшлі да узаемазалежнасці, таго, што мы все незалежныя, але нам трэба Еўрапейскі Саюз для таго, каб мы былі багацей, устойлівей, і таму у нас ёсць пэўная залежнасць адзін ад аднаго. Так вот этот невялікі экскурс. Я спадзяюся, што я так прайшлася па вярхах, але трошкі распавяла. Калі вам цікава пра гэтую тэму пачытаць, а яна вельмі цікавая, то я вельмі рэкамендую гэтых аўтараў. У них ёсць кніжкі пра сузалежнасць, пра контрзалежнасць. І, собственно, прычым тут дамаўляцца на беразе. Так вот, я просто подумала пра тое, што калі мы нешта пачынаем, то это якраз таки можа быць у нашых адносінах з нашымі партнёрамі этап сузалежнасці, калі мы одно целое, каб выжить, каб у нас вот это был этап влюбленности. Ну, влюбленности я тут маю на увазе в гэты продукт, проект, і мы разам пачынаем нешта рабіць. І потым мы прыйдзем да этапа контрзалежнасці, калі у нас уже нешта атрымалася, і тут мы пачынаем глядзець, а як мне, а як табе. І на мой погляд, самое важное — уметь перадамовіцца, уметь дамовіцца на пераправе, уметь дамовіцца тады, калі узнікаюць першыя канфлікты. І гэта нашмат важней, чым дамовіцца на беразе. Мне таксама падаецца, што перыядычна вот эти вялікія дамоўленасці на беразе, яны могуць увогуле нават пагоршыць сітуацыю, таму што замест таго, каб зліцца і пачаць рабіць, нават вот мне зараз нават фантазія, што калі нават там, да, мужчына і жанчына, каб зрабіць дзіця, яны зліваюцца, іх целы зліваюцца фізічна, каб зрабіць дзіця. Там няма межы, ёсць я, ёсць ты, тут мы нейкі момант зліваемся. І вот это вот метафора, тое ж самае, да, то бок на бізнес-партнёраў пэўных. Мы з табой, я і ты, мы зліваемся, ці нас там некалькі, і нам вот эти дамоўленасці, яны могуць па сутнасці просто не даць вот этой энергии, да, энергии на то, каб созидать нешта, пайсці далей. Мы можем так і заглохнуць на тым, што мы будем просто праясняць доўга, мы будем доўга перападпісваць нешта, мы будем доўга прагаворваць, і такім чынам энергія, которая была на пэўнае стварэнне, на вось гэты першы штуршок, яна просто вся пойдзе на вот эти дамовы. Я не кажу про тое, што гэта неяк пра ўсіх, і што это прям вот я так сказала про то, што хреновая парада. Ну не. А мне падаецца, што перыядычна дамаўляцца на беразе можа быць і шкодна, можна не дамаўляцца на беразе, можна рабіць гэтай дамоўленасці такія плюс-мінус за бяспеку толькі, тыпу вот для такой базавай бяспекі, і разам з тым самае галоўнае, вось калі мы ўжо взлетелі, калі мы ўжо нешта стварылі, умець перадамовіцца, умець паглядзець, а што мне не ок, а што табе не ок, і вось тут ужо на пераправе прыйсці да пэўных пагадненняў. Тое ж самае, як і в пары. Прайсці вось гэты этап контрзалежнасці, каб перайсці далей на незалежнасць. Паглядзець, што да, у нас у кожнага ёсць свае патрэбы, і як мы можам з гэтым ісці далей і не разлучыцца на гэтым этапе. І калі казаць пра бізнес, звычайна гэта таксама ёсць такая нават, я не помню, як это называется, когда там крывая развіцця бізнеса, таксама можна паглядзець, што спачатку все ок, все класс, напрыклад, кампанія, все развіваюцца, все бежим, все абажаюць адзін аднаго, это, да, мы сям'я. І потым праз, калі я не памыляюся, там в залежнасці таксама ад тыпу бізнеса, там праз 1,5 гады, бліжэй к 2 гадам ужо праходзіць вось гэты флёр влюблённасці, што мы адна сям'я, і пачынаецца ўжо пэўная такая прыцірка, пачынаюцца першыя канфлікты, і вот самае галоўнае выстаяць неяк тут. На гэтым у мяне сёння ўсё. Дзякую вялікі за праслухоўванне і хорошага дня.